Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Каб пачуць голас кожнага, дэлегаты Гомельшчыны рыхтуюцца да пасяджэння. Зіма – экзамен для вадзіцеля. З 1 снежня павінны выкарыстоўвацца толькі зімовыя шыны. Баяцца не трэба, трэба ведаць. Сёння адзначаецца сусветны дзень барацьбы са СНІДам. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Да другога пасяджэння ўсебеларускага народнага сходу крыху больш як 2 тыдні. Мы працягваем знаёміць вас з тымі, хто будзе прадстаўляць рэгіён на пляцоўцы народаўладдзя. Ад абласнога цэнтра да глыбінкі пра ўсебеларускі народны сход у асобах наступны сюжэт. Замест службовага аўто верны двухколавы конь. Аднойчы старшыня сельвыканкама Андрэй Давыдаў прымяняў камфорт на практычнасць. Аб'ехаць вёсачку, вырашыць пытанні мясцовых, перакінуцца словам з кожным. І ўсё гэта ў паўгадзіны. Тут яго пазнаюць па рыпенні ланцуга і мільганні спіц. Калі старшыня ліха рассякае на сваім двухколавым сябру, чакай важных навін і спраў. Алексеевна, в магазин заходили? Нормально, да. Нормально. Какие претензии, жалобы по нашим 2 торговым точкам? Все в наличии имеется? Да, наличие все. Хлеб вовремя завозится? Ну, в основном Самое вовремя, основное, да. так? Яго дзень мазаіка спраў, дзе кожная хвіліна на рахунку. Андрэй Давыдаў асабіста дойдзе да ўсіх. Гэта не проста аб'езд тэрыторыі, гэта велапрабег даверу, калі сухія радкі гарачай лініі ператвараюцца ў жывыя душэўныя гутаркі. І можна быць упэўненым, ніводная праблема не патоне ў балоце бюрократычных затрымак. Всегда, по возможности, он всегда говорит, да, что-то исправим, что-то сделаем. Он всегда все поможет и поддержит, и да, он у нас хороший руководитель. Холодны сезон у вёсцы час клопатаў, асабліва пра тых, каму патрэбна падтрымка. І шматдзетныя сем'і прыярытэт нумар 1. Усё роўна грэе печка або газ, галоўнае, каб сігнал пажарнага апавяшчальніка своечасова папярэдзіў аб небяспецы. І толькі асабістая праверка дае ўнутраны спакой. Давайте посмотрим ваш один из вещателей, где-то ближайший в зале, да? Ага. Яго рабочая філасофія – убачыць сітуацыю знутры, адчуць праблему і знайсці рашэнне. Для Андрэя Давыдава гэта не проста праца па інструкцыі. Гэта свядомы выбар, стыль жыцця, прасякнуты шчырым жаданнем дапамагаць. С самого детства, конечно, я не знал, кем я буду по профессии, кто из меня получится, но я знал одно однозначно, когда уже пошел в младшую школу в деревне, что я останусь навсегда жить в деревне, в сельской местности. Так как я председатель сельского совета, это значит я как универсальный солдат. Я одновременно и учитель, и воспитатель, и столяр, и плотник, и уборщик, и главный дизайнер по ландшафту. Такая адданасць справе не магла застацца незаўважнай. І вось Андрэй Давыдаў зноў рыхтуецца прадстаўляць свой рэгіён на ўсебеларускім народным сходзе. Адбор дэлегатаў, якія глыбока разумеюць патрэбы вёскі, быў асабліва строгім па ўсёй вобласці. Менавіта гэтым людзям трэба будзе выпрацаваць стратэгію, якая вызначыць будучыню краіны на гады наперад. І старшыня з Баршчоўкі едзе туды з выразнай місіяй. Развіццё беларускай вёскі – яго галоўная мэта. Тацяна Піменёнкава пры падтрымцы АНТ. Старшыня Гомельскага абласнога выканаўчага камітэта Іван Крупко 3 снежня правядзе прамую тэлефонную лінію. Задаць хвалюючыя пытанні губернатару можна з 8:30 до 9:30 па нумары тэлефона ў Гомелі 33 12 37. Усю атрыманую інфармацыю уважліва вывучаць спецыялісты. Доўгія святочныя выхадныя, штрафы за летнюю гуму, новае ўвядзенне па банкаўскіх картках. З 1 снежня ў Беларусі адбыўся шэраг змяненняў. Пачнем з прыемных перспектыў. У снежні будзем адпачываць 4 дні запар. Каталіцкае раство 25 снежня выпадае на чацвер. 26 снежня таксама будзе непрацоўным, а потым яшчэ 2 выхадныя дні. Праўда, ёсць невялікі нюанс. Пятніцу давядзецца адпрацаваць загадзя. У суботу 20 снежня. Змены закранулі і банкаўскую сістэму. Беларусьбанк абнавіў правілы карыстання карткамі, а таксама умовы іх абслугоўвання. Цяпер кліенты змогуць пры неабходнасці аператыўна заблакаваць сваю картку, патэлефанаваўшы па нумары 147. Важна, званок павінен быць з мабільнага, указанага ва ўліковай сістэме банка. Яшчэ з новаўвядзенняў карты, якія будуць выпускацца ўзамен мінулых. Зараз будуць мець унікальны нумар. Гэта павінна павысіць бяспеку
бяспеку. Шэраг навінаў адбудзецца і ў іншых банках. Адна з самых значных змен з 1 снежня усе транспартныя сродкі павінны быць пераабуты ў зімовую гуму. Сёння наша здымачная брыгада разам з інспектарамі ДАІ выехала ў рэйд, каб праверыць, ці ўсе выканалі правіла. Ганна Кустачова працягне тэму. Снег, галалёд, кароткі светлавы дзень. Зіма кардынальна мяняе умовы на дарогах. Згодна з правіламі, з 1 снежня аўтамабілі павінны быць абсталяваны зімовымі шынамі на ўсіх колах. Пры гэтым на адной васі аднолькавы малюнак пратэктара. Выкарыстанне летніх або зношаных шын з'яўляецца адміністрацыйным правапарушэннем. Штраф складае да адной базавай велічыне. Пры паўторным аналагічным учынку на працягу года да 2–5. С сегодняшнего дня на территории не только Гомельской области, но и всей республики стартовала профилактическая акция под названием «Зима. Экзамен для водителей». И основное внимание, конечно же, будет направлено на проверку того, как водители выполняют требования правил дорожного движения в части использования зимних шин. Кроме этого, будет обращено внимание на переход все-таки на зимний стиль вождения с учетом погодных условий. А также будем напоминать водителям об ответственности за неиспользование зимних шин. Апрача зімовых шын, аўтамабіль мае патрэбу ў комплекснай падрыхтоўцы да маразоў. Спецыялісты рэкамендуюць праверыць стан сістэмы астуджэння, спраўнасць тармазоў і рулявога кіравання, зарадзіць акумулятар. Для забеспячэння добрага агляду варта замяніць шчоткі шклоачышчальнікаў і заліць у бачок незамярзальную вадкасць. Рэйд ДАІ показаў, гамяльчане да зімы готовые. Я знаю, что с 1 декабря надо сменить зимние шины. Я себя обезопасил, их сменил и уверенно езжу. И все хорошо у нас. Поменял шины заблаговременно, за месяц до наступления зимы. Всем советую, очень полезная вещь, безопасность прежде всего. Месяц назад поставил это самое МС, потому что сейчас, говорят, большие штрафы будут. Если резину поменяете, безопасность ваша будет и будет для пешеходов и для всех. Я, в общем, поменял шины заранее, как только уже первые были снижения температуры, то есть плюс 7, плюс 5 градусов, потому что летняя резина уже не так отрабатывает, как зимняя. Не варта забываць і пра іншыя жыццёва важныя правілы. Усе пасажыры ў салоне павінны быць прышпілены рамянямі бяспекі. Пешаходам таксама трэба быць уважлівымі. Ва ўмовах галалёду і ранніх змярканняў пераход праезнай часткі патрабуе асаблівай асцярожнасці. Трэба пераканацца, што ўсе аўтамабілі спыніліся, а ў цёмны час сутак абавязкова абазначаць сябе святлоадбівальнымі элементамі. Ганна Кустачова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Тым часам, паводле інфармацыі гідраметцэнтра, у рэгіёне аб'яўлены аранжавы ўзровень небяспекі. У начны і ранішні час 2 снежня на большай частцы тэрыторыі чакаецца туман. Бачнасць складзе 100–500 метраў. Праваахоўнікі просяць вадзіцеляў трымаць бяспечную дыстанцыю, зніжаць хуткасць і сачыць за бакавым інтэрвалам. Адмовіцца ад лішніх перастраенняў, абгонаў і аперажэнняў. Пешаходам варта быць больш уважлівымі і пільнымі пры пераходзе дарогі. Аператыўныя службы раяць у туман па магчымасці адмовіцца ад паездак, паходаў у лес і рыбнай лоўлі з лодкі. Сёння азначаецца дзень барацьбы са СНІДам. За 44 гады з моманту выяўлення ВІЧ-інфекцыі медыцына значна ўмацавала свае пазіцыі. А вось пытанні прафілактыкі і прыняцця дыягназу не страцілі актуальнасці. Тэму сацыяльнай інтэграцыі людзей, якія жывуць з ВІЧ, абмеркавалі на дыялогавай пляцоўцы ў Гомелі. Ірына Драбышэўская працягне. Может быть, в то время это было модно, это было престижно, то, что все употребляют, а я нет. Ну, хотелось как-то не быть белой вороной. Я училась хорошо, у меня интеллигентная семья. Я не понимаю вообще, как я туда попала. Гэта адна з тых гісторый, калі дзяўчынка з добрай сям'і трапіла ў дрэнную кампанію. Ребятам по 26, по 24. Аня, давай попробуешь, понравится. Я долго сопротивлялась еще. Я попробовала. И это продолжалось 14 лет в моей жизни. Наркотыкі, потым турэмны тэрмін, але самы жорсткі прысуд для Ганны агучылі ўрачы. У вас ВІЧ, жыць засталося не больш за 5 гадоў. И я опустилась во все тяжкие, то есть, все равно жить-то оставалось 2–3 года, не больше, как мне сказали. Я стала употреблять наркотики, в принципе, из-за чего я и заразилась ВИЧ-инфекцией, это употребление наркотиков. На то время мы просто употребляли их с одного шприца.
Адбылася гэта гісторыя амаль 30 гадоў таму ў Светлагорску, калі сусветная эпідэмія СНІД ужо бушавала ў Амерыцы і Еўропе. Дайшла яна і да Беларусі. У Светлагорску ў 1996 годзе быў яе эпицентр. Начиная с 1986 года в Республике Беларусь появился первый пациент с ВИЧ-инфекцией. Это был студент из африканской страны. А начиная с 1987 года в Республике Беларусь начали регистрироваться случаи ВИЧ-инфекции среди наших граждан. В настоящее время, по мировым данным, более 40 миллионов людей, которые проживают на нашей планете, к сожалению, являются ВИЧ-позитивными. И на самом деле данная цифра выше. Почему? Потому что не все пациенты знают свой ВИЧ-статус. В итоге глобальной эпидемии з'явіліся ў ЗША ў 1981, калі ў 5 мужчын выявілі нетыповую пнеўманію з прыкметамі імунадэфіцыту. У 82 годзе быў устаноўлены сіндром з абрэвіатурай СНІД, а ў 83-м 2 лабараторыі ў Францыі і ЗША знайшлі носьбіт. Смяротная інфекцыя распаўзлася па свеце, але праз 44 гады СНІД больш не прысуд. Чому 20-го стагоддзя нядрэнна навучыліся стрымліваць медыкаментозна. Лячэнне бесплатнае і можа подолжить жыццё на десятигоддзі. Уже способы лечения стали намного более эффективны. И если, например, раньше это была громадная горсть таблеток, сейчас это одна таблетка в сутки. Сейчас можно сказать, что Беларусь занимает, если среди стран Восточной Европы, Центральной Азии, самые лучшие позиции в отношении профилактики и лечения ВИЧ-инфекции. Беларуская Ганна тэрапію пачала толькі 15 гадоў таму. Да гэтага хваробу не прызнавала, верыла, што здаровая, пакуль раптам не здарылася найцяжкая пневмония. Мне сказали: Аня, если ты хочешь жить, ты должна принимать РВ-терапию. Я считаю, что РВ-терапия очень спасла многих. Ровесники, с которыми я раньше употребляла наркотики, их практически 80%, они все умерли, потому что они не принимали. У Беларусі станоўчы ВІЧ-статус зараз мае больш за 37 тысяч чалавек. Тэма прафілактыкі па-ранейшаму ў прыярытэце. Актуальныя пытанні сацыяльнай інтэграцыі людзей, якія жывуць з ВІЧ, абмеркавалі з гомельскімі студэнтамі-медыкамі. Праблемы ў соцыуме, непрыняцце дыягназу, адмова ад лячэння і дэпрэсія. Усё гэта можна вырашыць, упэўненыя тыя, хто праз гэта пройшоў. Зараз яны дапамагаюць і іншым. Сегодня это удобный прием препарата. В основном это 1 таблетка в день, никаких практически побочных эффектов. И вот я принимаю их 20 лет лечения, живу нормальной жизнью. Физическая форма до сих пор, делаю зарядки, утром у меня обычно 15-20 минут, я могу 100 раз, 200 раз отжаться. Не скардзіцца на здароўе зараз і Ганна. У яе ўсё наладзілася і ў жыцці. Ёсць сям'я і 3 здаровых дзяцей. Жанчына пераканалася, што медыцына можа шмат і вырашыла дапамагаць такім жа людзям. Спадзяецца, што яе гісторыю больш ніхто не паўторыць. Ірына Драбушэўская, Александр Чэрнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». Масштабная военно-гістарычная рэканструкцыя адбылася на тэрыторыі комплексу «Партызанская крынічка». Мерапрыемства прысвечана 80-годдзю вялікай перамогі і дню вызвалення Гомеля ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Мерапрыемства наведалі людзі розных пакаленняў, ад ветэранаў да школьнікаў. Для іх рэканструкцыя стала унікальнай магчымасцю наглядна уявіць падзеі ваенных гадоў і аддаць даніну павагі подзвігу савецкіх салдат. Посвящена завершению Гомельско-Речицкой наступательной операции и освобождению первого областного центра в Беларуси города Гомеля. В реконструкции принимают участие военно-исторические клубы нашей республики. Не только Гомеля, но и других регионов. Мне очень понравилось. Я даже уже взрослый, но смотришь, и аж слеза пробегает. Рассказывать страшно. Ну и поколение подрастающее. Егор, тебе было страшно за детей? Да. Понравилось? Да. Каля 1000 гледачоў сталі сведкамі рэканструкцыі баявых дзеянняў пад адкрытым небам. Удзельнікі гістарычных клубаў імкнуліся дакладна аднавіць эпізод бою за вызваленне Гомеля з выкарыстаннем аўтэнтычнай формы, узбраення і тэхнікі.
Час падарункаў і цудаў. У Беларусі распачалася дабрачынная кампанія Чырвонага крыжа «Ёлка жаданняў». Мэта праекта – сабраць падарункі і павіншаваць дзяцей, якія апынуліся ў цяжкай жыццёвай сітуацыі. Свае жаданні маленькія беларусы напісалі на паштоўках, якімі ўпрыгожылі ёлкі. У гомельскіх гандлёвых цэнтрах навагоднія дрэвы ўсталявалі каля ўваходаў. На галінках малюнкі і лісты з таемнымі жаданнямі, якія загадалі на Новы год дзеці з малазабяспечаных, няпоўных апекунскіх сем'яў, дзеці з інваліднасцю. Кожны жадаючы можа купіць падарунак, пазначаны ў паштоўцы, а пасля пакінуць яго пад ёлкай або перадаць валанцёру. Пазней сюрпрызы аддадуць адресатам. В каждой районной организации проводилась работа по сбору пожеланий к Деду Морозу. Это ребята из многодетных семей, детки-инвалиды, сиротские детки. Какие-то списки нам давал отдел образования, а кто-то – это наши посетители, которые в Красном Кресте получают помощь. Дарэчы, грашовы ўклад у скарбонку Чырвонага крыжа таксама можна зрабіць. Сабраныя сродкі пойдуць на падарункі для маленькіх жыхароў вобласці. Скоро Новый год, все ждут чудес, и это такая акция, которая позволяет обратить внимание на деток из малообеспеченных семей. Красный Крест молодцы. Таксама адкрыты дабрачынны рахунак. Працягнецца марафон дабра да 15 студзеня. За гэты час прадстаўнікі Чырвонага крыжа плануюць зрабіць падарункі некалькім тысячам дзяцей. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Свыше 17 килограммов каннабиса подготовил на продажу житель Калинковичи. Его задержали. Установлено, летом фигурант собрал дикорастущую коноплю, высушил и приготовил для дальнейшей реализации. В гараже мужчины обнаружены приспособления для производства и предметы для фасовки наркотика. Возбуждено уголовное дело, задержанному грозит до 15 лет лишения свободы. В Гомельском районе огонь унес жизнь пенсионера. Возгорание жилого дома произошло в агрогородке Еремина. Погибшего собственника дома спасатели обнаружили на полу в горящем коридоре. В результате пожара уничтожена кровля, повреждены потолочные перекрытия и имущество. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем при курении. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. Исключите курение в постели. Также рекомендуем установить в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который при возникновении возгорания подаст громкий звуковой сигнал и тем самым спасет вашу жизнь. Еще один пожар зарегистрирован в Светлогорске. При возгорании в квартире по улице Интернациональной едва не погибла женщина. Спасатели обнаружили собственницу жилья на полу на кухне. Работники МЧС вынесли пострадавшую на улицу. Женщина госпитализирована. Причина произошедшего устанавливается. В Гомеле спасатели оказали помощь ребенку. Несовершеннолетний по неосторожности наткнулся глазом на натянутую сетку-рабицу с торчащей проволокой. Работники МЧС при помощи ручных кусачек обрезали часть проволоки и передали пострадавшего сотрудникам скорой медицинской помощи. В Гомельской области выявлены нарушения при постановке сельхозтехники на хранение. Так, в 4 хозяйствах Октябрьского и Петриковского районов почти 50 единиц техники хранились на открытых площадках. Рабочие органы машин не были очищены и покрыты защитным составом, не были сняты ремни и цепи, а также не была обеспечена герметизация отдельных систем. Выявленные нарушения оперативно устраняются. В Реческом районе работник агропромышленного комплекса похитил около 700 литров дизтоплива. Мужчина присваивал солярку с кормоуборочного комбайна, на котором и работал. Похищенное реализовывал знакомым. Порядка 110 литров изъято и возвращено предприятию. По данному факту возбуждено уголовное дело. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание.
В минувший уикенд завершился чемпионат Беларуси по футболу высшей лиги. Мозырская «Славия», которая еще в предыдущем туре обеспечила себе бронзовые медали, играла на выезде с Витебском. Подопечные Ивана Биончика уже на старте матча вышли вперед. Отличился Полос. К перерыву гости удвоили преимущество. На этот раз голом отметился Черноок. Во втором тайме «Славия» довела счет до разгромного. Вратаря Витебска Гущенко огорчил лучший снайпер мозырян Соловей. К слову, форвард по итогам чемпионата занял второе место в списке бомбардиров. На его счету 16 взятий ворот. На один результативный балл больше у игрока Ислачи Александра Шестюка. Порадовали в последнем матче сезона и футболисты Гомеля. 30-й тур зелено-белые проводили в родных стенах. На стадионе «Центральный» добыта победа над Сморгонью. Хозяева первыми открыли счет благодаря усилиям Лаптева. Однако вскоре гости сравняли. Сразу же после перерыва Гомель вновь вышел вперед, а к середине второго тайма Лаптев оформил дубль и установил окончательные цифры на табло. Команда по итогам чемпионата заняла 9-е место. «Металлург» прервал 10-матчевую победную серию Бреста. А, к слову, для жлобинской команды эта виктория стала 5-й к ряду. «Волки» уже в начале выездной встречи отличились. Шайбу на 3-й минуте забросил Кусков. Во втором периоде партнера поддержал Веремеенко. Хозяева буквально через минуту сократили разницу и, казалось, вернули интригу. Однако сначала вновь отличился Веремеенко, а после спад. Итог – крупная победа «Металлурга». Продолжают свою успешную серию гандболистки Гомеля. На домашней площадке лидеры чемпионата разгромили аутсайдера турнира «Витебчанку», для которой это уже 11-е поражение в нынешнем первенстве. Держит темп и БНТУ «БелАЗ». Команда также в эти выходные одержала викторию и вместе с Гомелем продолжает возглавлять турнирную таблицу. У обоих коллективов по 20 набранных баллов. Лидеры женской национальной команды Беларуси по биатлону стали призерами гонки преследования на первом этапе Кубка России в Ханты-Мансийске. Финишную черту первой пересекла Динара Смольская, а Анна Соло замкнула тройку призеров с отставанием в 37 секунд. Между двумя белорусками расположилась россиянка Наталья Шевченко, уступившая победительнице 9 секунд. Иван Кудинов стал бронзовым призером чемпионата мира по карате, который прошел в Каире. Белорус завоевал медаль весовой категории свыше 84 килограммов. На групповом этапе турнира Кудинов одержал победы над каратистами из Сербии и Эквадора и уступил представителю Австралии. В поединке за бронзу наш спортсмен со счетом 8-2 победил многократного призера мировых и континентальных форумов Асимана Гурбанлы из Азербайджана. Дарья Хомутянская стала победительницей турнира ITF в египетском Шарм-эль-Шейхе. В финале белоруска одолела в трехсетовом поединке литовскую теннисистку Андре Лукашуте 4-6, 6-0, 6-4. В нынешнем сезоне 21-летняя минчанка выиграла уже 6 турниров под эгидой ITF.